Рэйд сілавікоў на турзлёт на Расоншчыне. Махляры пішуць беларусам ад імя ДАІ. На Гарадзеншчыне зноў душылі пратэсты. Пра гэта ды іншыя навіны апошняга дня ліпеня апавяду ў найбліжэйшыя хвіліны. У Міністэрстве ўнутраных справаў пракаментавалі затрыманне ў Расонскім раёне 350 удзельнікаў турзлётаў Rainbow Family. Паводле паведамлення МУС, міліцыю на месца імпрэзы бераг мясцовага возера Белае выклікалі праз гучную музыку. Мужчины и женщины установили палатки, развели костры, а также использовали символы, плакаты различных религиозных течений. Все это сопровождалось громкой музыкой, шумными гуляниями. В Беларуси запрещены несанкционированные массовые мероприятия. Сілавікі назвалі мерапрыемства несанкцыянаванымі, заявілі, што частка ўдзельнікаў, маўляў, была ў аголеным выглядзе ў прысутнасці дзяцей. Арганізатарамі турзлёту назвалі жыхароў Менску, 23-гадовую жанчыну і 52-гадовага мужчыну. У выніку іх, як і іншых асобаў, затрымалі. Паводле віцебскіх праваабаронцаў арыштоўвалі цэлымі сем'ямі. І дзеці разам з бацькамі ночылі ў изалятары часовага ўтрымання. У дачыненні затрыманых распачалі адміністрацыйны працэс паводле артыкулу о парушэнні парадку арганізацыі або правядзення масавых мерапрыемстваў. Чакаецца, што суды пройдуць у найбліжэйшыя 2 месяцы. Актывіст з Рагачова Дзяніс Дашкевіч пракаментаваў паведамленні прапагандыстаў пра тое, што ён нібыта рыхтаваў тэракт на тэрыторыі Польшчы і планаваў забіць дзяцей Святланы Ціханаўскай. Дашкевіч заяўляе, што ніякіх падобных дзеянняў не рабіў. Хоць і сапраўды пасля таго, як яго пазбавілі дадатковай абароны ў Польшчы, дазволіў сабе недапушчальнае эмацыйнае выказванне ў прыватнай перапісцы. Я сапраўды пісаў праваабаронцам про свае праблемы, скидывал документы. Як яны трапілі ў інтэрнэт, як яны трапілі в рукі беларускіх спецслужбаў і чаму зараз гэта все адбываецца, то мне цяжка гэта каментаваць. У меня было там пару таких паведамленняў эмацыйных, дзе я мог такое напісаць. Я гэтага як бы там і не скрываю. Але я гэта не пісаў нідзе публічна, я не пісаў гэта ні ў чат Ціханаўскай, я з ёй не звязваўся. То бок, зноў жа, для мяне шок, што гэта стала такой публічнай справай. Сілавікі папярэджваюць пра актывізацыю схемы махлярства праз фэйкавыя штрафы ад Дзяржаўтаінспекцыі. Адмыслоўцы выявілі некалькі новых фішынгавых сайтаў, што маскуюцца пад асабісты кабінет у сістэмы аплаты ЕРИП. Беларусам пачалі прыходзіць СМС з просьбай аплаціць штраф у 40 рублёў за паркаванне і спасылка на падроблены сайт. Спецыялісты заклікаюць не пераходзіць праз гэтыя спасылкі і заўсёды правяраць адрас сайту перад аплатаю. У ведамстве адзначаюць, блакаванне такіх рэсурсаў адбываецца адразу пасля выяўлення. А таму просяць аб спрыянні, калі вы атрымалі рассылку ад махляроў, дашліце яе ў бот зваротнай сувязі. Чарговае трэнаванне сілавікоў з задушэння масавых пратэстаў завяршылася ў Гарадзенскай вобласці. Камандна-штабныя вучэнні пад кіраўніцтвам міністра Івана Кубракова і камандуючага ўнутранымі войскамі Мікалая Карпянкова прайшлі ў памежнай Вялікай Берставіцы, Лідзі і на тэрыторыі вайсковай частцы ў горадні. Каментуючы вынікі трэнавання, міністр Кубракоў заклікаў сілавікоў яшчэ больш увагі надаваць абстаноўцы на прадпрыемствах і пільнаваць групавыя чаты, то бок яшчэ больш узмацніць сачэнне і ціск на звычайных грамадзянаў. Ён таксама даручыў скласці спісы ветэранаў і дружыннікаў, якія, цытата, будуць гатовыя стаць у шэрагі ў выпадку ускладнення абстаноўкі. Времени на раскачку не будет ни у кого. Будет действовать то подразделение, которое находится на месте. Стрелять или не стрелять, это решение будет принимать простой боец. Беларускія актывісты і супрацоўнікі народнага антыкрызіснага ўпраўлення зноў сутыкнуліся з спробамі вярбавання спецслужбамі. Пра мінімум 7 гэткіх інцыдэнтаў заявіў кіраўнік НАУ Павел Латушка. Інфармацыю пра спробы вербавання перадалі Варшаўскай акруговай пракуратуры. Яе далучылі ўжо да існай у гэтым пытанні крымінальнай справы, распачатай летась. Таксама пра інцыдэнты праінфармавалі міністэрствы замежных і ўнутраных справаў Польшчы. Латушка заклікаў беларусаў, якія сутыкнуліся з спробамі наладжвання кантактаў з боку спецслужбаў, звяртацца ў праваахоўныя органы. Паводле праваабаронцаў, апошнім часам беларускія кадыбісты актывізавалі намаганні, каб выйсці на сябраў каардынацыйнай рады.
І да навінаў спорту. Зборная Беларусі па хакеі дакладна прапусціць наступны чэмпіянат свету. Такую пастанову прыняла Рада міжнароднай федэрацыі гэтага віда спорту. Бан на міжнародныя турніры застанецца ў сіле датычна мужчынскай, нацыянальнай і моладзевых зборных. У МФХ паведамілі, што правялі асобную ацэнку кожнага турніру з улікам пытанняў бяспекі, абароны ўдзельнікаў і арганізацыйнай магчымасці правядзення спаборніцтваў з удзелам беларускай каманды. Пры гэтым раней міжнародная федэрацыя хакею дапусціла да ўдзелу ў чэмпіянатах свету ў сезоне 2026-2027 мужчынскую юніёрскую зборную да 18 гадоў, а таксама жаночыя дарослыя і юніёрскія каманды. На тым жа паседжанні Рады арганізацыям былі прынятыя пастановы падоўжыць недопуск да турніраў усіх расійскіх зборных. Беларускія футбольныя клубы прадоўжылі свой шлях у кваліфікацыі лігі канферэнцыі УЕФА, трэцяга паводле рангу еўрапейскага клубнага турніру. З 3 беларускіх прадстаўнікоў спаборніцтва працягнуць 2. Сталічная «Дынама» і дзейны чэмпіён краіны МЛ «Віцебск». Віцебляне ехалі ў госці да чарнагорскай «Суцьескі», маючы камфортную перавагу 3-0 пасля першага умоўнага хатняга матчу. Гол Артёма Канцавога ў першым тайме фактычна не пакінуў сумневаў у выніку двухматчавага супрацьстаяння. У канцы матчу каманды абмяняліся галамі 2-1 у матчы і 5-1 па выніку 2 на карысць чэмпіёну Беларусі. Супернікам МЛ у наступным раўндзе будзе баснійскі «Борац». Куды больш нервовым выдаўся праход у трэці раунд кваліфікацыі для менскага «Дынама». Пасля яскравага камбэку ў першым матчы з азербайджанскім «Нафчы» 4-2 менчукі прапусцілі ўжо пачатку двубою ў адказ. Аднак далей беларускі клуб здолеў адбіцца і захаваць патрэбную двухматчавую перавагу 4-3 па выніках супрацьстаяння. І ў наступным раўндзе «Дынама» чакае партугальская «Брага». А вось барысаўскі «Батэ» не здолеў развіць умоўны поспех пасля нічыёй 1-1 са швейцарскім «Сьёнам». У гасцявым матчы барысаўскі «Батэ» быў жорстка біты 4-0. І на гэтым еўрасезон для «Батэ» скончаны. Яскравы гульнявым вечар стаўся і для беларускіх легіянераў. Гол прыгажун Ілі Шкурына вывеў ягоныя катавіцы ў наступны раунд лігі канферэнцыю. Абрамнік сафійскага ЦСКА Фёдор Лапавухаў узяў вызначальнае пенальці ў супрацьстаянні з Карабахам у лізе Еўропы. Ва ўзросце 81 года памёр легенда савецкага і беларускага баскетболу Іван Ядышка. Нарадзінец гарадзеншчыны назаўсёды ўпісаў сваё імя ў гісторыю гэтага віда спорту, дзякуючы залатому пасу на алімпійскіх гульнях 1972 года ў Мюнхене, калі зборная Савецкага Саюза здолела на апошніх секундах здабыць перамогу ў фінале з камандою ЗША. Мяч в игру идет Иван Ядышко. 3 секунды. Передача на Александра Белова. И сборная Советского Союза забивает мяч. Победа! Ліпень успомніў, што ён лета. У Беларусь прыйшла сапраўдная спёка. Да плюс 35 градусаў, паведамляе Белгідрамет. Паводле сіноптыкаў, максімальная тэмпература паветра ў розных рэгіёнах краіны дасягне плюс 30, плюс 34 градусаў. А вось у Берасцейскай вобласці плюс 35. Вецер прагназуецца цёплы, паўднёвы ад 2 до 7 метраў у секунду. У сувязі са спёку абвешчаны памаранчавы ўзровень небяспекі. Са спёкі пачнецца і жнівень. Сіноптыкі прагназуюць на суботу нават да плюс 37 градусаў. На гэтым усё. Больш падрабязная карціна дня о 19 гадзіне ў праграмах «Аб'ектыву» і «Студыя Белсат». Калі хочаце падтрымаць нашу працу і дапамагчы распаўсюду незалежнай інфармацыі, пастаўце лайк гэтаму выданню ў Ютубе. Аднак найперш паклапаціцеся пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.